Умілаваною Христе Пану, брати і сестри, Христос уваскрос, сапраўды уваскрос. Сёння звяртаюся да кожнага з вас з гэтым традыцыйным прывітаннем, якое выражае сутнасць хрысціянскай веры. Для нас, хрысціян, няма важнейшай праўды, чым тая, што Христос уваскрос. Няма больш урачыстага спеву, чым велікоднае аллелуя. Няма больш радаснага відовішча, чым пустая магіла нашага збаўцы. Калі Христос не ўваскрос, то марнае і прапаведаванне наше, і вера ваша марная, піша святы апостол Павел. Калі б Христос не ўваскрос, яго Евангелле было б нічым большым, чым толькі марай пра лепшы свет і больш высакароднага чалавека, марай прыгожай і ўзнёслай і адначасова сумнай, бо немагчымай для выканання. Езус Христос быў бы постаццю трагічнай, вестуном і абаронцам высокіх ідэалаў, які загінуў у барацьбе з жорсткай рэчаіснасцю гэтага свету. Дзякуючы ўваскрасенню Езуса Хрыста, мы можам убачыць у поўным ззянні праўду і моц яго добрай навіны. Хоць нашая штодзённасць напоўнена цяжкасцямі, сумам і трывогамі, у святле пасхальнай таямніцы мы верым, што поўная і канчатковая перамога належыць справядлівасці і праўдзе, любові і міру, дабру і прыгажосці. І нават апошні найвялікшы наш вораг, якім з'яўляецца смерць, аказваецца бяссільным, раз і назаўсёды пераможны тым, хто дае жыццё. Дарагія браты і сёстры, з нагоды свята ўваскрасення Пана выказваю вам самыя сардэчныя віншаванні. Няхай святкаванне велікодных урачыстасцяў стане для нас асабістай сустрэчай з Езусам Христом, Панам і Адкупіцелем, які вядзе сваіх вернікаў зямнымі шляхамі да паўнаты шчасця у нябеснай айчыне. Няхай блізкасць Хрыста і моц Яго ласкі ужо цяпер дазволіць кожнаму з нас спазнаць радасць новага пасхальнага жыцця. І няхай кожны дзень нашай зямной пілігрымкі будзе напоўнены надзеяй і аптымізмам, будзе шчодрым на ўчынкі любові і дабрыні, натхняе да бескарыслівага служэння і аддання сябе дзеля бліжніх. Будзем абвяшчаць усяму свету, што Христос уваскрос. Будзем абвяшчаць не толькі словамі, але і праўдай нашага жыцця. Яднаюся з вами, дарагія браты і сёстры, у радасным святкаванні Христовай перамогі. Памятаю пра вас у сваіх малітвах і пакорна прашу аб малітве за мяне. Радасных, велікодных святаў. Христос уваскрос, сапраўды уваскрос.